Я апынулася ў Асмалоўцы, сябры. Дуже прыемнае адчуванне, калі за спіной застаецца шум горада, а ты акунаешся ў цішыню. У цэнтры шумнага горада такі куточак прыгожага старадаўняга Мінску пасляваеннай забудовы, пачынаючы з 45-х гадоў, асноўная 49-й год. Гэта вельмі прыгожы, вельмі такі уражваючы кавалачак, куточак. Шпацыруючы па вулічках Асмолаўкі, як бы запавольваеш свой час. Шпакі тут прама пад нагамі лазяць. Асмалоўка хаваецца пад шатамі дрэваў ад летняй дзённай спякоты. І тут вее свежасцю і нават іншае паветра з іншымі пахамі. Вуліцы не толькі вузенькія і шырокія. І пасля Асмалоўкі, прайшоўшы па шумных і спякотных вуліцах, я прыйшла ў не менш прываблівы парк Горкага. Паглядзеўшы па парку, паблукаўшы, атрымаўшы насалоду ад яго вуліц, я даведалася, што панядзелак і аўторак выходны дзень для атракцыёнаў, таму славутае высокае кола агляду не працуе. Такі атрымаўся сёння шпацыр Асмалоўка і парк Горкага.